Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі з нашым экспертам у штотыднёвым эфіры. У нас у гасцях сябра вольнай Беларусі і кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень. Давайте я першым мы тут не загаварыліся, бо як заўсёды спадар Павел як перахопіць ініцыятыву, тых слова потым не ўставіць. Таму давайте адразу я заклікаю ўсіх подписываться на телеграм-канал спадара Павла Усова. І, до речі, мы тут адразу там про навіну, якая размешчаная у яго телеграм-канале, узгадаем таксама. Ну і, безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорадио і на наш новый YouTube-канал Навокал. Ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, подписывайтеся і расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Для нас вельмі важно, каб як мага большая колькасць людзей слухала, глядзела і падтрымлівала нас таким чынам. Спадар Павел, калі ўжо тут про такую рекламную паузу, вы у себе ў телеграм-канале размясцілі аб'яву аб прыёме і распачатку новага курса студэнцкага. Што гэта за курс і чым цікавы? Гэта адзін з курсаў, які ладзіць ці арганізуецца ў межах такога прыватнага праекту «Нацыя лідараў», які паўстаў яшчэ ў 2022 годзе, 21-22 год, які быў арганізаваны самімі беларусамі для беларусаў, менавіта з мэтай пашырэння ведаў пра палітыку, пра грамадства. І там не толькі мой курс, які датычыць публічнай палітыкі, агульна палітыкі, бо гаворка у маім курсе будзе весціся пра аспекты, пытанні, звязаныя з палітычным жыццём, з палітычнай сферай, з палітычнай актыўнасцю, як можна, знаходзячыся пакуль што па-за межамі Беларусі альбо у межах пасіўнай актыўнасці палітычнай, знаходзячыся ў Беларусі, ўсё ж такі пашыраць свае веды, свой прафесіяналізм, сваё разуменне таго, чым ёсць палітыка, бо зараз што мы можам рабіць, гэта працаваць на перспектыву. А ёсць яшчэ жаданне у людзей, у грамадства працаваць на перспектыву. Я маю на ўвазе наднаўляць, атрымліваць нейкія веды ў гэтай, у палітычнай сферы, калі мы кажам пра ахалоджванне увогуле цікавасці да палітыкі, як не толькі ў Беларусі ў самой з-за зразумелых прычынаў, так і тут за мяжой. Ведаеце, ёсць нейкія такія грунтоўныя базавыя рэчы, якія звязаныя з палітыкай, з кіраваннем дзяржавы, ввогуле з разуменнем таго, што азначае палітычны працэс, якое месца мы займаем як людзі, як грамадства, як сацыяльныя групы ў палітычных працэсах, у палітычнай актыўнасці. Што такое партыі, што такое выбары, што такое парламент. Гэта тое, што проста неабходна ведаць, сыходзячы з таго, што рэжым добра можа яшчэ 5-10 год праіснаваць, але ўсё роўна ў Беларусі наступяць перамены. Хоча гэтага Лукашенко, не хоча, ці ён хоча, там імкнецца да таго, каб сваіх дзяцей пакінуць пры ўладзе. Незалежна ад таго, што там плануе Путін, пакуль існуе чалавецтва, пакуль існуе Беларусь як дзяржава, пакуль ёсць беларусы, якія імкнуцца ўсё ж такі да таго, каб адбыліся змены, яны раней ці пазней адбудуцца, неабходна ўсё ж такі веданне, разуменне таго, што ёсць палітыка, на што яно накіраванае, з чым гэта ўсё звязанае, менавіта з адной асноўнай мэты, каб мы не паўтарылі тое, што адбылося ў 94 годзе. Каб мы не паўтарылі тое, што зараз адбываецца з Беларусю вось на працягу 30 год. Яе вынішчаюць грамадства, выкарыстоўваюць грамадства для таго, каб адна частка вынішчала іншую частку, выкарыстоўваюць беларусаў як прыкрыццё для агрэсіі супраць Украіны, для забойства іншых людзей. Усё гэта перакручаная палітыка, ператрансфармаваная для таго, каб служыць злу.
Бок усе тыя працэдуры, якія павінны былі б развіваць беларускае грамадства, такія як выбары, як парламент, як канстытуцыя, як законы, скіраваныя на тое, каб Беларусі знішчаць, каб вось панавалі такія людзі, як Лукашенко ці Путін. І калі мы просто нават зараз адмовімся ад вывучэння палітычнага, разумення таго, як трэба кіраваць грамадствам, як трэба хаця б на ўзроўні тэарэтычным будаваць інстытуты, будаваць рэпутацыю, палітычную адказнасць, сацыяльную адказнасць. Ну, мы будзем знову у такой пасткі аўтарытарызму, бо таксама трэба разумець, што такое дэмакратыя, што такое аўтарытарызм, чым ёсць гэты рэжым на сённяшні дзень, што нас чакае ў перыяд трансфармацыі, якія пагрозы. Всё гэта звязанае якраз такі з тым, ну, што я так ці інакш закранаю падчас сваіх вось сустрэчаў з беларусамі ў фармаце онлайн. Конечно, хацелася б пашыраць гэтыя веды ў большым кшталце, але я яшчэ раз кажу, без проста стварэнне з грамадства, просто вось такога грамадства пасіўнага, якое не цікавіцца палітыкай, грамадства актыўна-палітычным, хаця б у свядомасці, якое разумее мадэль, як павінна функцыянаваць Беларусь, бо мы ўсе хацім, каб было добра. Так, вось Беларусь была добрая, дэмакратычная, ўсё тут як у лепшых дамах Парыжа і Лондона ў Беларусі было. А як гэта зрабіць? Хто гэта будзе? Я вам скажу, як гэта зрабіць. Так, ну, па-першае, я адкажу на прывітанне Дмітрию Піменаву, нашаму Мирону. Христос воскрос, сапраўды воскроса. Дзякуй, шановны Мирон. І вось ёсць у нас тут Владимир Кисляк, які напісаў каментар блізкі да таго, што я ад яго чакаў. Так вот, што нас уратуе? Нас уратуюць не курсы по палітычнай нейкай адукацыі, самаадукацыі, а скажем, вот як сказаў бы Дмітрий Піменаў, які днямі буквально адвёз чарговую дапамогу ад беларусаў Бельгіі палку Каліновскага, што трэба падтрымліваць наших ваяроў. А як сказаў бы Владимир Кисляк, нам трэба не курсы рабіць, а дакладней курсы, але по баявой падрыхтоўцы. Адно іншаму не перашкаджае, бо у любым выпадку кіраваць краінай неяк трэба будзе нават пасля перамогі Украіны ў вайне і пасля сыходу Лукашенка. А калі чалавек усё жыццё, скажем, кіраваў машынай, а потым яму трэба будзе рабіць умоўна аперацыю, вырезаць апендыцыт, ён гэтага не зробіць. Павінны быць спецыялісты ва ўсіх сферах, у сферах вайсковай дзейнасці, у сферах палітычнай арганізацыі, дзяржаўнага кіравання. Калі мы не ведаем, як працуе дзяржава, то як ёй кіраваць? Вось, ну, калі ласка, яшчэ раз кажу, 94 год паказаў, калі грамадства не саспела палітычна, не саспела нацыянальна, колькі б мы там баявой падрыхтоўкі не праводзілі, быў белы легіён і было беларускае згуртаванне вайскоўцаў, дзе гэта ўсё? І былі вось беларускае згуртаванне вайскоўцаў, белы легіён праводзіў падрыхтоўку фізычную і вайсковую. Ці гэта спрычынілася да палітычнага ўмацавання дэмакратыі? Не. Лукашенко, дзякуючы вось гэтаму аўтарытарнай патрыархальнай свядомасці, згуляў на страхах грамадства, якое палохалі нацыяналізмам, незалежнасцю, што без Расіі мы ўсе памрэм. Спакойна знішчыў беларускі парламент, рэшткі яго пры дапамозе маладых амбітных людзей цалкам вынішчыў дэмакратыю і усталяваў аўтарытарны рэжым. Пры гэтым усім грамадства не цікавілася палітыкай, і гэта было далёкае, незразумелае, а часам нават і апладавалі. Вось добра, ён там растаптаў гэты парламент, і яны нічога не робяць. Вось што азначае палітыка. І калі мы будзем проста акцэнтаваць увагу выключна толькі на вайсковых справах, то мы будзем увесь час таптацца на адным месцу, альбо як гэта зрабілі бальшавікі, там так вось устаноўчы сход склікалі пасля рэвалюцыі.
17 году кастрычніцкі матрос Жалезняк прыйшоў з матросамі з наганом п'яны і разагнаў устаноўчы сход. Гэта прывяло да грамадзянскай вайны. Ну, зрэшты, для Беларусі гэта быў шанс на незалежнасць. Тым не менш, вось гэта паказчык таго, як кіруюць краінай людзі, якія не разумеюць, што гэта такое, альбо як Ельцын расстраляў з танкаў парламент у 93 годзе. Ўсё ж такі не трэба блытаць, павінен быць абсалютна сістэмны падыход ва ўсім, як у вайсковым плане, так і ў палітычным падрыхтоўчым. Яшчэ раз кажу, не вайскоўцы будуць займацца стварэннем эфектыўнай сістэмай аховы здароўя, адукацыяй, міжнароднымі адносінамі. Гэтым павінны займацца прафесіяналы у пэўным сэнсе ў палітычным аспекце, якія будуць прымаць адпаведныя законы, грунтуючыся на досведзе людзей, якія займаюцца прафесіянальна якраз такі медыцынскімі справамі. Гэта ўсё трэба, на гэтым будуецца дзяржава. Дзяржава гэта вельмі складаны механізм, вельмі складаны, тым больш і грамадства, якое абсалютна разнастайнае ў нас будзе. І той складаны перыяд, у якім мы апынемся пасля сыхода Лукашенка, гэта будзе складаны перыяд. Перыяд з аднаго боку асвойвання, стабілізацыі дэмакратыі, з іншага боку вось гэтых карупцыйных праяваў у новай уладзе яны будуць, на жаль, будуць. І таксама змаганне з атавізмамі старой улады, з аўтарытарызмам. Аўтарытарная культура нікуды не падзенецца. І паглядзіце ў свеце, колькі тэндэнцый аўтарытарных. Давай нават возьмем, вось зараз усе крытыкуюць, нам не патрэбна палітычнае жыццё, ўсё, давайце вайскоўцы, ўсё кінем туды. Добра, я згодны, рэсурсы асноўныя зараз, канешне, вырашаецца ўсё пытанне на фронце. Ну, але якая крытыка Трампа? Вось Злучаныя Штаты як прыклад дэмакратыі, так, якая зараз адчувае сур'ёзны крызіс і дэмакратычных установаў, і крызіс дэмакратычнай культуры, узбуджэнне папулізму. І мы хочам без нейкіх базавых ведаў, без разумення палітычнай сутнасці таго, што ёсць дзяржава, пабудаваць дэмакратыю, не ведаючы ніколі мы, нашае грамадства па сутнасці, вось, калі мы возьмем нашае грамадства, оно ніколі не функцыянавала ва ўмовах дэмакратыі. Это быў вельмі кароткі перыяд з 91-га, ну там яшчэ галоснасць, але гэта не перабудова, гэта не была дэмакратыя, і 86-й год, дарэчы, вось будзе гадавіна чарнобыльскай катастрофы, таксама прыклад таго, як кіравалі дзяржавай. Так вось, беларускае грамадства сістэмна, глобальна, не гледзячы на вось кароткі перыяд існавання ў атмасферы трансфармацыі з 91-га пасля ўпадку Савецкага Саюзу да 94-га, ну, умоўна, да 96-га ніколі не функцыянавала ва ўмовах дэмакратычнай культуры. Ніколі. І калі яе зараз хаця б у тэарэтычным плане не ўзмацоўваць у плане каштоўнасці, у плане нацыянальнай адукацыі, палітычнай адукацыі, гістарычнай адукацыі, ну мы не пераможам гэтую культуру. Ну так, але з іншага боку, вот вы ўзгадалі ЗША, як там колькі стагоддзяў дэмакратычнай і палітычнай культуры, а потом прыходзіць, як сказаў Зенон Станіславович, лапідарны геній, і ўсё пад пагрозай. Давайте, тая дэмакратыя, якая існавала ў ЗША пасля незалежнасці здабыцця, так, і тая дэмакратыя, якая нават зараз існуе, гэта розныя дэмакраты. Это абсалютна розныя. Там нават, ну, як бы вось такая класычная, дзе дэмакратыя, дзе замацаваныя правы ўсіх, яна інстытуцыялізавалася, і дзякуючы якраз такі вось гэтым інстытутам прававым і ліберальным, ну, толькі дзесьці ў 70-х, 80-х годах, калі мы возьмем нават праблемы, звязаныя з
нацыянальнымі меншасцямі з абмежаваннямі для афраамерыканцаў. Яны там былі даволі працяглы час, яны былі абмежаваны ў правах, яны былі абмежаваныя ў магчымасцях. Таму таксама тая дэмакратыя, якая існавала ў Грэцыі, сённяшняя дэмакратыя ўсё ж такі розныя рэчы. Канешне, калі мы кажам пра магчымасці для індывідуальнай свабоды, для індывідуальнай актыўнасці, ну, такой дэмакратыі, як была ў ЗША ці на пачатку 20-го стагоддзя у Великабрытаніі ці ў Францыі, ну, у Расіі ніколі не было. В Беларусі, ну, таксама, калі мы возьмем той перыяд, там, умоўна, там, 19-20 стагоддзя. Калі мы кажам пра дэмакратычныя асновы, ну, квазідэмакратычныя асновы, бо ў Вялікім княстве літоўскім ўсё ж такі, калі было і прыгонніцкае права, і шляхта ўсё ж такі мела гэтыя правы ў параўнанні з Расіяй, канешне ж, у нас правоў такіх шляхецкіх, правоў мешчанскіх гарадоў было значна больш. Калі мы возьмем магдыбургскае права, выбранне магістрату, але гэта было хутчэй такое недэмакратычнае ў тым кантэксце, у якім мы звычайна выкарыстоўваем, калі усе ўдзельнічаюць у палітычных працэсах. Не, гэта была ўсё ж такі пэўная частка насельніцтва ў Вялікім княстве літоўскім, у Рэчы Паспалітым, якое мела палітычныя правы. Пэўныя палітычныя правы, але у параўнанні, канешне, з расійскай імперыяй, з Масковіяй, гэта былі ўсё ж такі правы значна большыя і шырэйшыя, чым у той азіяцкай цывілізацыі, з якой мы сутыкаліся. Гаспадар Павел, давайте ўсё ж таки да сучасных наших праблемаў. Вось вы там папярэдзілі чытачоў свайго тэлеграм-канала, на які варта ўсім подпісацца, нагадываю яшчэ раз. Ну і не забывайте про YouTube канал Еврорадыё, ну і наш новый YouTube канал Навокал, што, маўляў, загалоўкі тут не я придумываю, так што не звяртайце ўвагу, але да размовы далучайцеся. Але загаловак, які тут такі канцэнтраваны з майго анонсу даў наш СММщик, прапаганда рыхтуе беларусаў да нападу на Літву з пытанняў, але яно не з пустога ўзялася. Ўсё ж таки, глядзіце, з аднаго боку, вось днямі ізноўку з'явілася матэрыял у нямецкай прэсе чарговага эксперта вайсковага, які ізноўку кажа пра верагоднасць, імавернасць вайны паміж Расіяй і краінамі Еўропы, Еўрасаюза, НАТО ўжо ў 27-м годзе. Прычым тут таксама нічога новага, ён кажа, што хутчэй за ўсё напад пачнецца з напада на Літву. Іншая справа, што размова ідзе ізноўку, ну таксама нічога новага пра заваяванне Сувалкаўскага карыдора. Мы про гэта чулі, про гэта папярэджваюць не адзін раз, і зноўку гэтая тэма ідзе. Сувалкаўскі карыдор, калі пачнецца, на яго атака будзе з тэрыторыі Беларусі. Што мы глядзім на прапаганду? З аднаго боку, мы ўжо прывыклі да таго, як там расказваюць пра гэтую варожую Літву, што там адбываецца. Вось, дарэчы, інфармацыя сённяшняя ад Дэпартамента дзяржаўнай бяспекі Літвы про тое, што беларускія і расійскія спецслужбы актывізаваліся на тэрыторыі Літвы і арганізоўваюць напады на беларусаў у Літве. Гэта ўсё там таксама раскручваецца. Тут мы чуем выказванне чарговага лукашэнкаўскага прапагандыста з нагоды таго, што вот у нас же ж нацыянальная гордасць наша, это самы Аўгустоўскі канал. А чаму гэта горад Аўгустоў да гэтага часу не беларускі? Польскі горад Аўгустоў, здзіўляецца прапагандыст, да гэтага часу не беларускі. А Аўгустоў, нагадаю, геаграфічна знаходіцца побач з Сувалкаўскім карыдорам. Так вот, ці ўсё ж такі не без калі скласці гэтае ўсё, можа ёсць падставы асцерагацца, што ідзе нейкая такая падрыхтоўка грамадскай думкі? Ну, я думаю, што зараз спекуляцыі на тэме вайны, яны пакуль што застаюцца вельмі папулярнымі і прыцягваюць увагу, ну, асабліва калі палохаць вось гэтымі войнамі. Хаця у сённяшняй сітуацыі хочаш міра, рыхтуйся
да вайны. На жаль, пакуль будзе, яшчэ раз гэта трэба канстатаваць, пакуль будзе існаваць Расія у тых межах, у якіх яна існуе, з аўтарытарным рэжымам імперскім, канешне, пагроза агрэсіі, пагроза нестабільнасці ў Еўропе будзе заставацца, бо Расія гэта асноўны донар і хаосу, і нестабільнасці. Якраз перад вайной, яшчэ раз, магчыма, узгадваў, прыгадаю артыкул Суркова, які быў намеснікам кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Пуціна і адзін з аўтараў канцэпцыі палітычнай і ідэалагічнай рускай вясны ва ўкраіне, напісаў артыкул ў 21 годзе «Экспорт хаоса». Ну, а потым яшчэ адзін артыкул амаль перад агрэсіяй на Украіну, на расійскую ва Украіну, напісаў артыкул, прысвечаны таму, што канец брэсцкаму міру 2.0. То бок Расія разарвала вось гэтае кола прыгнёту і прыніжэння, які умоўна быў сфарміраваны праз падпісанне нейкіх нефармальных дамоўленасцей ў 90-е гады, брэсцкага міру, берасцейскага міру 2.0, калі вось яна пазбавілася Беларусі, Украіны, там другіх краін. Вось зараз Расія ад гэтага ачуняла і пачынае адраджэнне і экспансію. Гэта канцэптуальныя рэчы, на якія варта звяртаць увагу, тым больш, што Суркоў гэта не тэарэтык, а практык, у тым ліку і маніпуляцыі беларускай апазіцыі некаторай. І гэта тое, да чаго трэба рыхтавацца, і тое, што трэба разумець. Еўропа гэта ігнаравала доўгі час, і нават фактычна працягвала ігнараваць пасля першай вайны і другой вайны ва ўкраіне. Ніякай трансфармацыі вайскова-палітычна ў Еўропе не адбылося. І нават зараз гэта не адбываецца так хутка і так інтэнсіўна, як патрэбна, каб гэта было б рэалізавана, стварэнне нейкіх вайсковай актыўнасці уласна еўрапейскай. І вось яна, Еўропа, дэманструе немачнасць пасля таго, як Трамп сказаў, што ўсё, канец, я не буду больш НАТО там нібы падтрымліваць, хаця працягвае падтрымліваць США. Але гэты сігнал, і, на жаль, Еўропа фактычна пасля другой сусветнай вайны хавалася за шыхтом, які стварылі Злучаныя Штаты Амерыкі. І, канешне, такія артыкулы, яны хутчэй накіраваныя не на тое, каб нейкім так скажем, ацэніць сітуацыю аб'ектыўна, а хутчэй, каб зматываваць еўрапейскіх палітыкаў да больш правайсковай праактыўнай дзейнасці ў аспекце фарміравання агульнага вайсковых адзінак еўрапейскіх, агульнага вайсковага бюджэта еўрапейскага, нейкіх сістэм бяспекі агульных па-за межамі НАТО, менавіта еўрапейскіх. І, канешне, калі мы паглядзім на кропкі найбольш небяспечныя для еўрапейскай сістэмы бяспекі, гэта Прыбалтыка і Сувалкскі перашэек. Ну, калі Украіна прайграе і будзе нейкі падпісаны мір, які аслабіць даволі моцна Украіну, то ўзнікнуць яшчэ кропкі напружання. Гэта Чорнае море, гэта Малдова, гэта напружанне на румынскай мяжы праз Чорнае море, гэта, канешне же, напружанне на мяжы з Балгарыяй, а Балгарыя гэта адна такое еўрапейскае падбрушча, якое найбольш учулёнае, найбольш слабое ў эканамічным плане і ў сацыяльна-палітычным, што Расія можа скарыстаць. Што тычыцца, канешне ж, Літвы, Латвіі, Эстоніі, то калі мы сур'ёзна разглядаем Сувалкскі перашэек, то я аднаго не разумею, навошта прабіваць Сувалкскі перашэек, калі гэта і так пагражае вайной, а чаму не адразу атакаваць краіны Балты і не захапіць іх? І калі мы насур'ёзна разглядаем такую магчымасць канфлікту з краінамі
НАТО і агульна з Еўропай, то хутчэй абыдзецца без сувалакскага перашэйка, бо гэта, скажем, з пункту гледжання тактычнага вельмі небяспечна. Гэта уклініцца так паміж двума, скажем, фронтамі, так, балтыйскім, так, і польскім, і як забяспечыць вось гэты прарыў. Гэта ж не тое, што ты там прарысаваў лінію у 80 кіламетраў і ніхто цябе не будзе з двух сторон, з двух бакоў бомбіць, так, і страляць. Это трэба, каб прабіць, трэба каля, як я так падлічваў, ад 70 до 100 тысяч чалавек, каб проста прабіць, так. А калі яшчэ і утрымаць гэтую вось зону, это 80 кіламетраў даўжынёй, і яе трэба пашырыць хаця б на 20 кіламетраў. І пытанне, для чаго? Вось для чаго яе прыбіваць? Там же балоты. Там же няма ні дарог, ні камунікацый, якія вось ты перарваў, і ўсё, і нешта такое небяспечнае здарылася. Там нейкіх аб'ектаў. Вось пытанне, для чаго гэта прабіваць? Спалучыць Беларусь і Калінінград, а для чаго? Ну, пытанне, ну, такое практычнае. Для чаго? Ну, так просто можа прасцей і лягчэй захапіць агульна гэтыя 3 краіны балтыйскія, скіраваць усе рэсурсы з Беларусі, удар па Вільні, там як з Расіі, з Балтыйскага мора, там па гэтых 3 краінах. Але, канешне, у рэчаіснасці, ну, я пакуль што не уяўляю. Нейкія планы стратэгічныя, тактычныя, вайсковыя, магчыма, прамалёўваюцца, і можна узгадаць тыя ж самыя вучэнні. Захад, калі я не памыляюся, 2018, калі Вішноры ўзнікла, так, калі тактычныя гульні, калі Лубанія, там яшчэ вось напалі на Беларусі Вішноры, адсюль з'явілася наша славутая Вішноры у сталіцы з Гродна, так, вось напалі на Беларусь. І тут саюзная дзяржава разам атакавалі гэтыя умоўна Літву, Візбанію і там яшчэ краіны. Вось такія гульні яны праводзяць. Безумоўна, гэтыя гульні яны праводзяць. Яны рыхтуюцца да розных сцэнараў, тым больш, калі Расія пераможа ва ўкраіне, такі сцэнар магчымы. Але каб яго зрэалізаваць, ну, мне падаецца, агульна павінны быць рэсурсы, ну, каля 500 000. Каб нават вось гэтыя 3 краіны акупаваць, утрымаць пад кантролем. А гэта ж не тое, што на што спадзяваліся расейцы, калі ўварваліся ва ўкраіну, што іх мясцовае насельніцтва будзе падтрымліваць. Так, і ёсць пэўная колькасць у Эстоніі прарасейскай меншасці, у Латвіі прарасейскай меншасці, але большасць антырасейская, і не будуць там сустракаць і пасыпаць дарогу мукой і сустракаць з кветкамі. Ўсё ж такі краіны агульна складаюць, ну, калі я не памыляюся, колькі там, каля 6-7 мільёнаў. Так, гэта ўсё ж такі таксама немалая частка, тым больш, што трэба ўваходзіць у канфрантацыю, нават калі будзе НАТО еле вырушыцца, на дапамогу Эстоніі выдвинуцца і Польшча, з аднаго боку Фінляндыя, на дапамогу з Літве будзе дзейнічаць Польшча. Гэта ўжо сутыкненне з больш чым краінамі, якія будуць налічваць каля 50 мільёнаў. Ну, мне падаецца, без ядзернай зброі тут не абыдзецца, калі ўжо так сур'ёзна разглядаць. Таму пакуль што я лічу, такія артыкулы яны карысныя самі па сабе ў ідэалагічным прапагандысцкім сэнсе, каб усё ж такі нейкім чынам заварушыць еўрапейскую палітычную і вайсковую думку для таго, каб былі зробленыя практычныя рэчы ў межах еўрапейскага звязу. Але якія практычныя рэчы? Можа быць, яны дойдуць да таго, што неяк трэба вырашаць гэтае умоўна беларускае пытанне, вось гэта балкона, які навісае і стварае толькі пагрозы. Яны не вырашаць, гэтае пытанне не вырашыцца. Я яшчэ да яго вярнуся, а з іншага боку, конечно, такія артыкулы можна выкарыстоўваць у двух мэтах. Гэта сеяць паніку,
казаць, што трэба з рускімі дамаўляцца, бо не дай бог будзе гэтая знову новая вайна ў Еўропе, трэба нейкім чынам дамовіцца, магчыма коштам Украін. Залежыць ад таго, хто пісаў, з якой мэтай, на якую аўдыторыю такія артыкулы разлічаны. Што тычыцца беларускага напрамку, пакуль не вырашыцца пытанне Расіі, не вырашыцца пытанне Беларусі. Трэба вырашаць глобальна. Не Беларусь — гэта лакальнае пытанне, якое залежыць ад таго, што адбываецца ў Маскве на сённяшні дзень. Трэба канцэнтраваць усе рэсурсы дзеля таго, каб знішчыць рэжым Пуціна. Будзе знішчаны рэжым Пуціна, у Беларусі будзе адчыненая магчымасці для трансфармацыі і дэмакратызацыі. Рэсурсаў на тое, каб нейкім чынам змяніць сітуацыю ўнутры Беларусі на сённяшні дзень, як і па сутнасці ў Расіі, у Еўропе няма. Няма рэсурсаў, ні вайсковых, ні палітычных, ніякіх няма. І няма і волі палітычнай дзеля таго, каб нейкім чынам гэтае пытанне вырашаць. І самае простае, можете адказаць на гэтае пытанне. Самае простае вырашэнне пытання якое? Вось мы назіраем па палітыцы еўрапейскай у дачыненні да Беларусі. Вось якое самае простае рашэнне, якое вось зараз рэалізоўваецца? Дапамога ўкраіне? Не, у дачыненні да Беларусі. Да Беларусі? Перамовы? Не, абмежавацца. Абмежавацца, все просто ізаляваць Беларусь ад... Правильно, замінировать мяжу, і не пройдуць танкі. Все вось ізаляваць, не толькі там танкі, там колькі гэтых танкаў. Просто ізаляваць Беларусь усім, чым магчыма, ізаляваць беларусаў, і ніякіх нейкіх праактыўных дзеянняў не рэалізоўваць. Напрыклад, вось чаму б не скарыстацца з той ініцыятывай, якую прапанавала чыгунка беларуская, каб аднавіць спалучэнні пры пэўных умовах. Вось чаму з гэтага не скарыстацца? Не ведаю, які далі. А якія умовы? Пры пэўных умовах? Каб чыгункай не карысталіся мігранты, тое ж самае нелегальна, каб быў заслон, умоўна, як толькі такая пагроза з'явіцца, знову зачыніць гэтыя спалучэнні. Вось такія умовы. Першы кантакт, ён мог бы быць карысны ў тым ліку пытанню вырашэнні і вызваленні Андрэя Пачабута і іншых палітычных зняволеных. Вось, паспрабуйце папрацаваць у гэтым накірунку. А на сённяшні момант, і наколькі я бачу, і з таго, што я бачу, гэта палітыка ізаляцыі Беларусі любымі, тымі метадамі, якія ёсць там, і абмежаванне выдачы візаў, абмежаванне пераходу ў тым ліку, канешне ж, і з прычыны міграцыйнага крызісу, але ён не вырашыцца, і мы бачым, што гэта ўсё роўна не вырашаецца. Трэба такія метады спрабаваць разнастайныя, рознабаковыя, каб усё ж такі нейкім чынам беларусы уцягваць у праеўрапейскую палітыку. Я хацеў бы вось вярнуцца ўсё ж такі, бо тут да гэтага з паведамлення дэпартаменту дзяржаўнай бяспекі Літвы, таму што ўсё ж такі тут мне падаецца важны момант, што вот актыўнасць праяўляецца гэтых спецслужбаў беларускіх у тым ліку, у якім накірунку. Вот я просто цытую: арганізатары, спецслужбы спрабуюць імітаваць дзейнасць дзвюх варожых між сабой сілаў: беларусаў, якія прапагандуюць ідэалогію ліцвінізма, і літоўскімі групамі, якія нібыта змагаюцца супраць іх. Вось яны імітуюць, што гэта вось такая змаганне там літвіністаў ці супраць літвіністаў, такіх антылітвіністаў літоўцаў, і ладзяць такія напады. Скажыце мне, дзе іх, колькі гэтых атрадаў літвіністаў хаваецца па Літве, і як вогуле гэта вогуле нейкія фантомы нагадвае. Калі вы з службы і калі вы ведаеце гэтыя групы, арыштуйце, там затрымайце 2-3 рэальна так званых літвіністаў, калі яны дзейнічаюць. Можа, ўсё ж такі лепей агентаў лукашэнкаўскіх і пуцінскіх? Альбо лагентаў, а не ствараць нейкія фантомы. Дагэтуль, вось як толькі пачалася гэтая кампанія з літвінізмам,
рэжымам 2 гады таму. Яе пачалі якраз такі пэўныя сілы ў Літве. Ніводнага агрэсіўнага літвініста так і не затрымалі. Нягледзячы на тое, што гэта сур'ёзная пагроза, нібы якая створана там ФСБ і лукашэнкаўскімі службамі, а лукашэнкаўскія службы такога слова нават не ведаюць, мне падаецца, літвініст. Таму, калі ёсць падставы, вось падставы яны будуць, калі вы гэтыя групы зафіксуеце, арыштуеце, затрымаеце гэтых людзей, як у Польшчы затрымлівалі радыкальных квазінацыяналістаў, якія падтрымлівалі палітыку Пуціна, і нават судовыя працэсы ёсць. Ёсць фізычныя асобы, якія нешта здзяйсняюць. То альбо вы іх арыштоўваеце і затрымоўваеце і раскрываеце сетку, ну, альбо не трэба гэтыя фантомы распаўсюджваць, альбо вы бессільныя, нічога не можаце зрабіць. Калі яны у вас там робяць усё, што заўгодна, нападаюць на беларусаў, ладзяць бойкі, а вы нічога з гэтым не можаце зрабіць, ну, прабачце, якія ж вы тады спецслужбы. Вось канкрэтна, калі будуць канкрэтныя доказы, што вось ёсць падпольная група літвіністаў з прозвішчамі, і фотаздымкамі, тады, можа быць, будзе сэнс нешта каментаваць па факце, а не каментаваць вось гэтыя фантомы, якія ж самі літоўцы і прыдумалі. Ну, згодны, таму што, в прынцыпе, калі вы кажаце пра тое, што гэта спецслужбы, што яны тут гэта ўсё прасоўваюць, натраўліваюць і гэтак далей, ну, так вы ж для гэтага... Ну, чаму палякі вось адлаўліваюць? Ну, і злавіце, вы ж спецслужбы. А тут вось яны недзе там па лесе, па лесам бегаюць, так, а хто гэта, мы не ведаем. Дарэчы, я разумею, што мы тут з вами, ну, можа, вы ў большай ступені ўсё ж таки можаце валодаць, чым я, але, тым не менш, мала інфармацыі про тое, адбываюцца, не адбываюцца нейкія там да гэтага часу перамовы паміж Вашынгтонам і Мінскам. Кавалеўскі лічыць, што адбываюцца, хай і на нейкім нізавым узроўні і не вельмі актыўныя, але адбываюцца. Але мне проста цікава ваше меркаванне. Калі раптам адбываюцца, з якой мэтай? Вот для чаго гэта патрэбна сёння Вашынгтону? Чаго спадзяюцца дасягнуць? Гэта, мне падаецца, калі нейкія там працэсы ідуць, яны ідуць у межах гэтага глобальнага падыходу мірных дамоваў з Масквой. Гэта як ад галінавання ад гэтага праекту, ну, тым больш, што калі з Расіі нічога не ўдасца дасягнуць, а хутчэй за ўсё так і будзе, то нейкія ўсё ж такі поспехі трэба прадэманстраваць. А пэўны можа быць поспехам і дэманстрацыі вось гэтай актыўнасці і вынікаў нейкія нефармальныя дамоўленасці з атачэннем Лукашенка, адміністрацыі ў гуманітарным плане выцягвання палітычных зняволеных. А калі будзе магчымасць наладзіць больш сталыя кантакты, то можна таксама прадаць гэта як дасягненне з мэтай стабілізацыі сітуацыі ў рэгіёне. Ну, вяртанне да таго, што хаця б гэтая небяспека не пашырыцца і нестабільнасць не пашырыцца на Беларусь. Хаця з практычнага пункту гледжання, як можна дасягнуць нейкіх мэтаў стабільнасці і бяспекі, нейтралізаваць пагрозы, якія могуць быць рэалізаваныя з тэрыторыі Беларусі, калі на сённяшні дзень там размешчана расійская ядзерная зброя. Вось, і калі Расія раздае карты, што Лукашенко да канца не самастойны гулец, магчыма, атачэнне Трампа разлічвае на тое, ці дапускае яшчэ магчымасць таго, што пры пэўных абставінах, пры пэўных умовах Лукашенко можа вярнуцца да нейкай самастойнай гульні. Гэта не азначае, што я ў гэта веру, што на сённяшні дзень настолькі моцна сітуацыя знаходзіцца пад кантролем у Масквы, але ўсё ж такі магчыма, што у адміністрацыі Трампа альбо асобныя людзі, аналітыкі ўсё ж такі дапускаюць такую магчымасць. Як увесь час дапускаецца магчымасць таго, што магчыма недзе там у атачэнні Пуціна ёсць такія групы, якія супраць вайны. Вось ствараюцца пэўныя схемы,
ідэальныя, у якія аналітыкі ці эксперты пачынаюць верыць, вось, шукаюць доказы, а потым намагаюцца іх рэалізаваць. З гэтым я сустракаўся неаднакротна у размовах з і палітыкамі, і аналітыкамі, і экспертамі, і польскімі, і з іншых краінах, калі вось ствараецца ідэальная схема, яна, якая можа не мець абсалютна нічога супольнага з рэчаіснасцю ні ў Расіі, ні ў Беларусі, а вось яна ствараецца, што вось ёсць нейкія ліберальныя групы, як з Макеем гэта было, вось уверылі тое, што Макей гэта той вось ідэальны наступца пасля Лукашенка, і вось такая схема, што ён самастойны там, і што там іншыя групы, вось ствараецца гэтая схема, яны пачынаюць у гэта верыць, у свае ілюзорныя схемы і дзейнічаць, сыходзячы вось з гэтых тэарэтычных канцэптаў. Як верылі ў Пуціна, у дэмакратычную Расію, гэта таксама вось гэтая схема, і тое ж самае, што яны шмат якія заходнія эксперты кажуць пра тое, што ўсё ж там жа і ёсць нейкія там башні Крымля, якія супраць вайны, якія за вайну. Хто гэта? Вось запытацца. Вось хто? Ну, назовіце. Вось у атачэнні Пуціна, хто там супраць вайны? Ну, там нейкія алігархі ж супраць вайны. Ну, якія? Вось А, Б, С, Д там. Які яны, вось яны, калі яны супраць, то які яны маюць уплыў? Яны, калі сёння яны супраць, заўтра яны з Прыгожыным сустрэнуцца. І калі на Захадзе, гэта яшчэ раз падкрэслю, спецыфіка такой прарацыянальнага мыслення заходнікаў, схематызацыя працэсаў, яна небяспечна, так? Але яна можа функцыянаваць, і вось калі ёсць такі падыход, я думаю, што такі ж самы падыход, магчыма, быў схематычны да Пуціна, што можна вось такую схему яму прапанаваць, ідэальную, і мы тут, якая склалася там у галаве Трампа ці ягонага атачэння, і ўсё тут вырашыцца ўсе гэтыя пытанні. У дачыненні да Лукашенка, думаю, што дзейнічае такая самая схема. Вось яму прапанаваць абмен, ён там пагодзіцца, а мы тады, можа, адменім там санкцыі супраць Беларусь-Калі, бо ён застаецца аўтаномным, калі ён аўтаномны, ён тады развернецца на захад, адмовіцца ад расійскай ядзернай зброі, мы тут яму загарантуем нейкія гарантыі бяспекі. Гэта ідэальная схема. Калі б яна спрацавала, было б добра, але ж мы з вами ведаем, што на сённяшні дзень гэтая схема не будзе працаваць, бо там ужо зусім іншы расклад, яна нават не працавала да канца так, як на гэта спадзяваліся да 2020 году, хаця збліжэнне было, але як толькі пытанне было звязанае з уладай, адразу ж спрацавалі зусім іншыя механізмы. Дарэчы, што мяне вельмі моцна здзіўляе вось у такім схематычным мысленні, калі мы кажам пра падыходы захаду да Расіі ці да Беларусі, так гэта тое, што і ЗША, і еўрапейскія краіны больш чым 100 гадоў непасрэдна мелі дачыненне з аўтарытарнымі сістэмамі. У Лацінскай Амерыкі, калі мы кажам пра ЗША, там і Піначэт, і Трухільо, і Дювале, і Перон, і каго там толькі не было. Самоса. Яны ж павінны разумець псіхалогію. Вось калі мы чытаем кнігі па палітычнаму аналізу, вяртаемся да таго, з чаго мы пачыналі. Таго ж Хуана Лінца, ці Адонала, ці іншых, якія пісалі пра аўтарытарныя рэжымы ў Лацінскай Амерыцы. Там дакладна, ясна ўсё прапісанае, што аўтарытарныя сістэмы будуць дзейнічаць менавіта так, што будуць падаўляць да апошняга моманту там спецгрупамі забіваць людзей, тысячамі забіваць, уладу просто так не аддадуць. Але вось практыкі ад палітыкі ў косках, яны нейкія схемы вось вырысоўваюць больш ідэальна, што так не павінна быць, так вось не адбудзецца. Як, дарэчы, на жаль, гэта адбылося ў Беларусі. Беларусы вырысавалі нейкую ідэальную схему пра перамовы, там, пра перамогі ў 2020 годзе, забыўшыся, не ведаючы пра тое, што
гэтая сістэма просто так уладу просто так не разваліцца. Лукашенко просто так уладу не аддасць. Так вось схематычнае мысленне, якое выпіраецца на нейкія утапічныя ідэальныя падыходы, яно небяспечна ў тым сэнсе, што могуць укладацца велізарныя рэсурсы ў рэалізацыю такой схемы, а вынік будзе адмоўны. І небяспека такая ёсць з Беларусю. Канешне, трэба спрабаваць нейкім чынам дзейнічаць у гэтым накірунку, але я не магу з дакладнасцю сказаць, які на сённяшні дзень у ЗША стратэгічны падыход да Беларусі. Гэта можа быць толькі сітуатыўны такі крок, які павінен прынесці нейкія палітычныя інфармацыйныя дывідэнды, але такога розна накіраванага плану стратэгічнага, хутчэй за ўсё няма. Ну так, асабліва я безумоўна разумею, што трэба ўсё рабіць для того, каб выцягваць людзей з турмы, але рэпрэсіі не спыняюцца, штосьці прымушае рэжым пастаянна дабаўляць людзей там у спісы тэрарыстаў, экстрэмістаў, аб'яўляць все новыя і новыя там, я не ведаю, там сайты, каналы, там ці яшчэ што-небудзь, якія здаваліся ніякага дачынення не маюць там. Да. Гэта тлумачэнне вельмі простае. Гэта татальны інфармацыйны кантроль. Ось пакуль шоў на размову з вами, паглядзеў навіна. Белта дасягнула там прагляду 2 мільёны. Так? То бок паглядзіце, як эфектыўна, актыўна яны выкарыстоўваюць інфармацыйныя тэхналогіі. Зразумела, што гэтыя прагляды дасягнуты дзякуючы чаму? Дзякуючы таму, што знішчана ўся альтэрнатыва, яна забаронена. Я думаю, што Еўрарадыё, калі мела б статус свабодных медыяў у Беларусі, не праглядаў, а падпісчыкаў мела б там 3 мільёны. Як у свой час нехта, так, у пік мабілізацыі палітычнай у Беларусі, вялікая колькасць прагляў. Каб захаваць манаполію на інфармацыю і на контент, робіцца зачыстка усіх. Неважна, маленькія, вялікія, як гэта было з інтэлігенцыяй савецкай пасля 17-го году, неважна. Той, хто не з намі, той супраць нас. Інтэлігенцыю трэба было буржуазную знішчыць, каб не было ніякай ідэйныя альтэрнатывы. На гэтым будуюцца вось гэтыя такія аўтарытарныя, таталітарныя сістэмы, а Беларусь паступова вось пераўтвараецца ў такі, яна ўжо пераўтварылася ў такі новы таталітарызм, і каб забяспечыць яму стабільнасць унутраную, крытыка павінна быць толькі правільная і з боку правільных СМІ. Бондарова – гэта прыклад таго, што ты не туды полезла. Тут павінна быць толькі санкцыянаваны хвала расійскаму свету, а ты не санкцыянаваная. Ты выходзіш з-пад сістэмы. Вось яе таксама, неважна, што яна за Пуціна, за рускі мір, яна не ўваходзіць у сістэму. Яе знішчаюць, яе там садзяць. І так будзе дзейнічаць у дачыненні да ўсіх. Дарэчы, вось чамусьці ўзгадалася гэтая партыя «Саюз», якую там Лушч арганізоўваў у 2021 годзе. Наш Усцяж дзейнічае. На Усцяж дзейнічае, хаця гэта не партыя, а грамадскае там аб'яднанне. Яна вельмі актыўная ў Магілёўскай вобласці і ў Вітебскай вобласці, там, дзе шмат вялікая прарасійская меншасць. Гэта небяспечна можа быць у перспектыве. Рускія могуць з гэтага скарыстацца нават ва ўмовах функцыянавання рэжыма Лукашенка для ўзмацнення нейкіх сепаратысцкіх, стварэння сепаратысцкай інфраструктуры. Першы элемент такой сепаратысцкай інфраструктуры, якую зараз не чапаюць. І гэтыя саюзнікі, яны праводзяць семінары, ездзяць там па Магілёўскай вобласці з актыўнымі лекцыямі за вялікую Расію і саюз Беларусі і Расіі. Іх ніхто не чапае. Хаця ўжо Лукашэнкі варта было б гэтым заняцца пытаннем даўно. Ну, але гэта прыклад таго, што вось калі нават не сістэмная дзейнасць, але умоўна нібы
у адпаведным ідэалагічным накірунку, яна таксама будзе знішчацца. Ўсё павінна быць кантралявана, ўсё павінна быць падпарадкавана нейкаму агульнаму інфармацыйнаму цэнтру. Таму ўсе маламальскі незалежныя, аўтаномныя адзінкі, тэлеграм-каналы, блогеры будуць, канешне ж, зачышчацца. Так працуе таталітарная сістэма. Ну, а нягледзячы на гэта, мы будзем працягваць працаваць і даносіць да вас інфармацыю. Як Павел Усаў праз свае тэлеграм-каналы і нашы штотыднёвыя эфіры на Еўрарадыё. І таму падпісывайцеся, каб не прапусціць нашыя сустрэчы, нашыя размовы і атрымліваць каштоўную інфармацыю. А на пакуль што я вымушаны развітацца. Я нагадаю, што з намі ў студыі быў кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу Павел Усаў. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ну и яшчэ раз нагадываю, подписывайтесь на телеграм-канал Павла Усова, не забывайте про YouTube-канал Еврорадио и наш новый YouTube-канал Навокал. Подписывайтесь, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши сустрэчы, ну и, безумоўна, расширывайте, калі для вас гэта бяспечна. Таксама звяртаю вашу увагу на у нас у описании под нашими YouTube-стрыбамі ёсць пэўныя зборы, на якія мы хочам звярнуць вашу увагу. Гэта і збор на летнікі для дзяцей беларускіх палітвязняў, гэта і збор для людзей з інваліднасцю, якія пацярпелі ад лукашэнкаўскага рэжыма. Ну і яшчэ шэраг збораў, калі у вас ёсць такая магчымасць, кай ласка, падтрымайце, далучайцеся. Салідарнасць наша ўсё. Да сустрэчы, жыве Беларусь.